Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна і слухаць і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. Працягваецца сезон адпачынкаў, і традыцыйна большасць беларусаў едзе адпачываць на мора. І калі хтосьці можа сам сабе зарганізаваць такі адпачынак, то большасць все ж такі звяртаецца да турагентаў, каб здабыць, купіць пуцёўку. Пра тое, ці хапае грошай сёлета беларусам на адпачынак і куды найперш яны едуць, а таксама пра змены магчымыя ў закон аб турызме, мы сёння і пагаворым з маёй госцяй у студыі, а гэта рэдактар сайта Рэспубліканскага саюза турыстычных арганізацый Лілія Кобзік. Добрый день, Лилия. Добрый день. Сами-то сёлета паспелі ўжо адпачыць? Паспелі. Быў адпачынак. Я, да рэчы, вось зараз перад самым нашым эфірам выскачыў на вуліцу падыхаць свежым паветрам, і праходзіў мужчына, размаўляў па тэлефоне, відаць, з кімсьці там з турагентаў са сваім ці з кім, таму што прагучала такая фраза, што для нас самае галоўнае пляж і каб кармілі добра, а ўсё астатняе неважна і па грашах. Так вось все ж таки, наколькі для беларусаў сёлета вот это па грашах важно, вот это колькі гэта па грашах для беларусаў сёлета? Ну, апошнімі гадамі вельмі важна. Гэта так, людзі глядзяць, колькі гэта каштуе, ці можна неяк зэканоміць. Ну, мы ж ведаем гэтыя заўсёды прамовы, такія палымяныя размовы турагентаў, якія плачуць, таму што ўсе патрабуюць зніжкі, патрабуюць скідкі, давай і ўсё. Вось. Колькі па грашах, калісьці, калі вы памятаеце, з Мінску можна было ўляцець за $1000. Звычайны тур, ну такі турпакет стандартны, каштаваў 1000. Усе так прызвычаіліся. Было недзе у нейкія дакрызісныя такія часы, 1000 і 1000. Потом неяк так зразумелі, што 1000 гэта вельмі многа, што можна і танней. І пачалі марыць аб тым, што можна ўляцець з Мінску на мора, на адпачынак па 500. За 500. І гэта здарылася, дарэчы. Апошнімі гадамі так і ёсць. За 500 можна уляцець на мора, можна на средиземное, адриатычное, розныя. Выбор ёсць. Это можа быць нават усё ўключана, там, я не ведаю, 7 дзён, 5 зорак, нават такое. Мы чулі гэту рэкламу накануне сезона, і нават дзешавейшая. Калісьці толькі марылі аб гэтым. Але гэта здарылася, гэта магчыма. Я зараз не говорю, что это просто такі, ну, потолок, просто такая мара, до якой мы ішлі, і гэта вось просто нармалёва і ніжэй немагчыма. Тыя ж палякі, там, літоўцы лятаюць і танней, і ў нас можа нешта такое знайсці. Але мне так здаецца, што гэта тая сума, якую мы цягнем. Я не ведаю, что там с реальными зарплатами. Мы только читаем про то, что там такая сярэдняя, там такая сярэдняя. Ну, по 500. По 500. Мы, и только, а некоторые тады размаўляюць, та нема у мяне 500, і тою няма, і у санітарак няма, там і яшчэ ў нейкага няма. І якая ж у нас сярэдняя реальная зарплата? Ну, не ведаем. Ну, спадзяемся, недзе такая. Сярэдняя, это як температура по больнице. Як температура, так. Ну, недзе такая. Это сярэдняя, это значит, что у месяц толькі, ну, приблизно человек атрымоўвае. Колькі зарплатаў на год? Там 12 ці 13, не ведаю у каго як. Одну можна выдаткаваць на адпачынак? Ну, у прыярытэтах. Это не кватэру купіць, гэта не машину купіць, это не крэдыт взять. Здаецца, можна. Калі так, значыць, адпачынак становіцца, ну, таким доступным. Так? Ну, такая больш-менш доступная справа. Я дазволю сабе нагадаць, што калісьці з Беларусі выязджаў 1 мільён чалавек. Да, вот цікава, колькі зараз? А потым мы зваліліся, недзе 400 000 было, 500. Але гэта было звязана найбольш з Крымам. Ну, памятаем усе гэтыя падзеі 14-го года. Да гэтага яшчэ былі правалы, таму што ездзілі у тую ж Польшчу і траплялі ў статыстыку, і гандляры, і шопнікі, і ўсе. Таксама нейкі там быў адток, таксама ў статыстыцы недзе так это адлюстравалася. Але зваліўшыся да 400, нават недзе 360 000 нейкі год быў, такі, ну, проста правальны.
Але потым цягам часу так паступова пачалі падымацца, і ў мінулым годзе мы ўбачылі 800 тысячаў выязджаючых. Я думаю, што Ну, ў можна гэтым... казаць, што 800 тысяч это тыя, хто едуць адпачываць. Можна. Можна. Я не думаю, што прям зараз такі шоп-турызм, такі магутны, такі актыўны, што там нешта ён уплывае на статыстыку. Это былі ўсё ж такі ранейшыя часы, калі... А з гэтых 800 тысяч колькі людзей едзе праз турагентаў, Усе тураператараў? праз турагентаў. Это арганізаваная статыстыка. Это статыстыка арганізаваных турыстаў. Самі, якія едуць, ну, самастійныя такія турысты, яны не трапляюць. Колькі іх? Мы можем толькі дагадвацца. Столькі ж магчыма менш. Вы сказалі, ну, у прадмове, калі мяне прадстаўлялі, што ўсё ж такі беларусы больш па пакетным турам ездзяць. Хаця ёсць і самадзейныя, яны таксама, але мы там не ведаем іх колькі. Я б упэўнена так не казала, колькі самастойна ездзяць. Адно ясна, што гэта моладзь, больш моладзь, але людзі такога сярэдняга ўзросту, сярэдняга класа. Магчыма, іх і менш, але наколькі менш? Колькі іх? 400, 300, 200 тысячаў. Думаю, што да мільёну мы ўжо набліжаемся выязджаючых, а гэта ні многа ні мала 10%. У Германии, конечно, эта цифра, лічба будзе большая, там больш за паловы грамадзян вандруюць і ездзяць на мора. Там у некаторых сярэднееўрапейскіх краінах там 30%, у нас будзе 10%. Для нас это не так дрэнна, што за мяжу, на адпачынак, на мора можа выехаць кожны 10-й. Ну, але ўсё ж такі, вот калі глядзець па тых, хто едзе менавіта па пакетах, турпакетах, якія купіў тураператара, і едзе на мора адпачываць, то які сярэдні кошт, вот як сярэдняя тэмпература, сярэдні кошт турпуцёўкі? А гледзячы у які сезон гэта? У актыўны, у самы, у пік адбываецца. Ну, калі браць вот з траўня і па верасень. Гэта як сярэдняй зарплатай. У кагосьці там, у айцішніка адна там $3000, а у кагосьці там $200. Таму што на пачатку сезона вы можаце уляцець і за 300, і за 400, і там еўра, даляры, это Турцыя, Чарнагорыя, Балгарыя, а у нас ёсць ранняе браніраванне, там кошты ўвогуле значна меншыя. Это на сям'ю можа быць 1000 на 3 зараз чалавек. мы тады гаворым, відаць, пра якія трохзорачныя гатэлі. А вы про якія пытаецеся? Ну, пра нармальныя. Я пра масу. А што трохзорачны атэль? Трохзорачны атэль у Харватіі шыкоўна, нармалёва. Чым трохзорачны атэль? Вы проста мяркуеце, арыентуецеся выключна на Турцыю, якая... Вось, гэта напрамак, яшчэ ёсць Туніс, ну, так скажем, тыя краіны, якія прызвычаілі нас, прывучылі да таго, што гатэлі 5-зорачныя. Былі гады, калі ў Турцыі па 50 гатэляў будавалася, па 50, 80-е, 90-е, пачатак 2000-х, і толькі 5-зорачныя. Балгарыя глядзела, проста адкрыўшы рот, таму што яна не дасягала такога ўзроўню. Яны таксама хацелі рабіць сервіс для еўрапейцаў, для немцаў, не ведаю, для тых жа расіян, для беларусаў, але яны хацелі рабіць 4-зорачны сервіс, 3-зорачны, прычым такі прыстойны даволі такі, але за Турцыяй не угонішся, тому што яны будуюць палацы, 5-зорачныя, ультра, все включено з усімі там напіткамі. Яны нас просто прызвычаілі, што 5 зорак гэта некі сярэдні нармалёвы ўзровень. На самой справе па еўрапейскіх мерках, я не ведаю, там гарадскога турызму, заходнееўрапейскага, 5 зорак гэта паталог, гэта павінен быць люкс. І гэтай проста, ну, будоўляй адных толькі спрэс 5-зорачных гатэлях, як бы панізіўся сам узровень гэтых зорак. А потым сталі сачыняць і выдумляць 5 зорак дэлюкс, бутік, каб яшчэ падвысіць. А арабскія эміраты там 6 зорак, 7 зорак нават малююць, таму што, а як ім не намаляваць на этом Бурдж Аль-Арабі 7 зорак, калі звычайны 5-зорачны атэль у Турцыі можа аказацца, ну, не баракам, канешне, але ну не такім уже і шыкоўным. Таму это мы вот так вот просто арыентуемся. На самой справе трэба браць усю масу добрых, нармалёвых атэляў ад 3 зорак до 5. І тут мы бачым, што на раннім браніраванні гэта была адна цана, адзін кошт пакета. У жніўні гэта будзе, ну, ого-го, тое, што было на раннім браніраванні 1500-2000, можа стоіць 5700.
напрыклад, у жніўні, калі ўжо ўсе і студэнты, і дзеці запрыгваюць у апошні, ну, з бацькамі, у апошні вагон, таму што там жа ж уже вакацыі заканчваюцца, школа, і уже можна цэны так падвышаць тураператарам. Таму сярэдні кошт, я думаю, што і быў па 500. І ён і ёсць такі па 500. Але зараз вы можете такога не знайсці. Не ўсюды, і гэта такая гаворка вельмі адцягнутая, таму што ёсць Турцыя, там, а ёсць Балгарія. Вот мы прызвычаіліся, ну, з даўніх часоў, вот яшчэ там, як толькі Савецкі Саюз разваліўся, і у беларусаў адкрыліся межы, нейкія грошы ёсць, куды паехаць на цёплае мора. Ну, Крым-то ўжо пабачылі за часы Савецкага Саюза дзікуном, але студэнтамі. уездзілі ўсё роўна, это ж быў напрамак нумар 1, 500 000. Да, і вот раз, адразу Турцыя адкрылася, ну і як-то вот яна і пашла. Турцыя. Не так было. Адкрыўся Кіпр першым. Мы першы напрамак, які адкрылі, 92-й год, здаецца, 91-м Саюз усё разгаліўся. В 92-м уже паляцелі Алатан авіатур тады быў на Кіпр. Мы першы адкрылі гэты. Турцыя была пазнейшая. Ну, тым не менш, вот калі мы говорим про вот большасць сярэдніх беларусаў, то калі спытацца, вот, куды б ты хацеў паехаць там адпачыць на цёплае мора, вот, ну, шараговы беларус сказаў бы, вот, статыстыка з вамі спрачаецца. Да? Таму што Егіпет напрамак нумар 1. Цяпер? Конечно. Ну, цяпер, да. Цягам апошніх 2 гадоў Егіпет. Тым не менш, вот калі вот Турцыя зараз загнула такія кошты, я вот глядзеў, колькі каштуюць, там, параўноўваў, колькі каштаваў адзін і той жа гатэль там 2 гады таму, і колькі ён каштуе там сёлета, то гэта там на 1000 як мінімум паднялі кошты. І вот што б вы прапанавалі тым, хто вот яшчэ мае магчымасць, вот жнівень, паехаць некуды адпачыць, і сказалі, не звяртайце ўвагу на звыклыя маршруты, там, Турцыя тая ж самая, ну і Егіпет нават. А куды вот паехаць? Туркі з вамі паспрачаліся б наконт загнулы, яна просто вярнулася. Добра, што іх зараз тут няма, таму... Ну так. Не, напрамак, дарэчы, шыкоўны і варты ўвагі, тут трэба сказаць права, але яны просто вярнуліся да крызісным цэнам. Яны ж вельмі сильна панізілі кошты, калі расіяне не паехалі. Ну, мы памятаем усе гэтыя падзеі. Вот мне вот гэты час вельмі падабаўся. Так, яны упалі ў коштах у 2 разы. А потым, калі ўжо расіяне вярнуліся, Еўропа таксама вярнулася, там же ж працэсы былі такія, што там гатэлямі зачыняліся просто. Я не скажу, што прямо там крызіс, але яны пераглядзелі сваю палітыку, так зразумелі, што трэба дыверсіфікаваць потокі, што нельга, каб адзін гатэль арыентаваўся толькі на расіян, таму што это ўсё капец, калі нешта здараецца ў палітыцы, а тут просто як можа быць у любы момант, і ўсё, і гатэль, ну, закрываецца, а туркі яны вельмі такія ўспрыімчывыя людзі, псіхалагічна такія тонкія, і таму іх эканоміка адразу рэагуе. Разумееце? Вось, таму туркі з вамі, канешне, паспрачаліся, і на пачатку сезона там былі неблагія цэны, але яны падрастаюць, яны, можа, і будуць падрастаць, таму што вельмі вялікі попыт. Але не Турцыі едзінай. Канешне, ёсць магчымасць. У гэтым годзе альтэрнатывай Турцыі і Туніс з'яўляецца. Вось пра тое, куды паехаць апроч Турцыі, Егіпта і, можа быць, нават Туніса, мы пагаворым у другой частцы нашай праграмы. Сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Лідыя Кобзік, галоўны эксперт па турызме ў Беларусі. Зміцер Лукашук працуе для вас у студыі. Праз 1,5 хвіліны вернемся. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё беларусаў. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі.
Сёння на нарадзе ў Лукашэнкі абмяркоўвалася падрыхтоўка да будаўніцтва ў Мінску нацыянальнага футбольнага стадыёна і басейна міжнароднага стандарту. Пабудаваць іх плануюць за кошт бязвыплатнай тэхніка-эканамічнай дапамогі Китая. Раней паведамлялася, што для будаўніцтва стадыёна вылучылі пляцоўку ля стадыёна «Трактар», а басейн паставяць на месца былой друкарні «Чырвоная зорка». Лукашенко назваў будаўніцтва такіх аб'ектаў беспрэцэдэнтным і даручыў стварыць неабходныя ўмовы, каб пабудаваць басейн і стадыён у найкарацейшыя тэрміны. Паводле ягоных словаў, кітайцы гатовыя пачаць будаўніцтва ў першай палове наступнага года, а завяршыць да 2023 года. Былых вайскоўцаў з палка Азоў падазраюць у нападзе на Пятра Парашэнку. Напад на 5-га прэзідэнта Украіны адбыўся 25 ліпеня ў Кіеве. Адным з нападнікаў быў Сергей Кароткіх, былы грамадзянін Беларусі, былы вучань школы КДБ, таксама былы прадстаўнік РНЕ і БНФ. У 2014 годзе гэты чалавек выехаў ва Ўкраіну, паступіў у полк Азоў ды ваяваў на баку Украіны. Потым ён узначаліў дэпартамент паліцыі, стаў доларавым мільянерам і утрымліваў Азоў. Грошы на дзейнасць фармавання знаходзіў менавіта ён. Пад Астраўцом мужчына падстрэліў прыяцеля з луку. Самому мужчыну 23 гады, яго прыяцелю 41 год. Параненага ў шыю мужчыну шпіталізавалі ў лякарню, а стралка затрымалі. З серады ў Беларусь прыйдуць дажджы. Заўтра пераменная воблачнасць па ўсёй краіне, дажджы і навальніцы. Вецер заходні, паўднёва-заходні ўмераны, пры навальніцах парывістая, тэмпература паветра ад 19 до 26 градусаў цяпла. Еврорадио.FM. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І разам з рэдактарам сайта Рэспубліканскага саюза турыстычных арганізацый Ліліяй Кобзік мы працягваем размову пра турыстычны сезон у Беларусі. Такім чынам, Лілія, ўсё ж такі ваша парада. Куды б вы параілі, потому что тыя, хто ўжо там пабываў у Егіпце, у Турцыі, там, недзе там у іншых уже таких раскручаных, скажем, і дарагіх, багатых, скажем так, курортах, можа быць, з нейкай, ну, такой насцярожанасцю глядзяць там на Балгарыю, Албанію, там, ці яшчэ там вот на такія курорты, маўляў, там, ну, там нейкія там атэлі троечкі, што яны там мне даюць, там яны яшчэ ад цаўковага сэрвіса не адышлі. Парайце. Не, ну, Балгарыю з Албаніяй ўсё ж таки параўноўваць нельга. Албанія сапраўды толькі 2 гады ў нас на рынку, мы лятаем другі ці трэці сезон. Это не так даўно, і яны это не скрываюць, не хаваюць, іх это бачна, што яны развіваюцца. Іх нават пакуль нельга параўнаць з Чарнагорыяй. Дарэчы, Чарнагорыя, якую нашы турысты вельмі любяць, якая нам блізкая, зразумелая, ментальна, вельмі прыгожая, якая мае такі сервіс, які мае, але мы яго любім, ну, такую задушэўнасць, за зразумеласць за гэтую. І вельмі, конечно, прыродныя этой прыгажосці, красоты. Яны просто бяруць тыя, хто адзін раз пабывае, заўсёды вяртаецца. У гэтым годзе бывалі дні па 2 самалёты прыляталі. А Будванская рыв'ера, куды мы у асноўным лётаем адпачываць, яна невялікая, таму ты ідзеш па рыв'ере і можаш сустрэць чалавека, якога ў Мінску не сустракаў некалькі гадоў. Вось такая яна Чарнагорыя. Але ўсё ж такі мае сервіс, і Балгарыя таксама. Я тут перад гэтым гаварыла, што вот у Турцыі адні 5-зоркавыя, а быццам бы там у Балгарыі іх няма, ці ў Чарнагорыі. Не, ўсё мяняецца. Зараз тая Чарнагорыя выходзіць таксама у сегменце лакшери турызма. З'яўляюцца такія структуры, якіх і ў Турцыі няма. Просто што яны дарагія даволі, потому што іх немного, і таму што ўсё ж такі, ну, як гэта Еўропа. Вось. А Албанія это такое адкрыццё, это для тых, хто хоча нешта такое, ну, не то што, ну, я хотела сказаць экстрэм такі, ну, пэўны турыстычны экстрэм. Выжывеш ці не выжывеш? Не, так пытанне не стаіць, выжывеш, але просто, ну, все такое незразумелае. Мы прывыклі да таго ж сервісу атэльнага. 3 зоркі гэта вот гэта і гэта, 4 гэта і гэта, а там усё не так. Таму што яны пакуль што былі такія і не адкрытыя.
і інвестицыі слаба туды ішлі. Не так давно прилятаў міністр турызму Албаніі, сказаў, што все, мы запускаем Хілтаны, Кемпінскі, там, ну, розныя там цепочки, гэта значыць, што ўжо будзе сервіс нармалізавацца, то есть ён уже будзе стандартызавацца. А да гэтага у іх ну, такія хатнія інвестыцыі, людзі як могуць так робіць і 5 зорак, а што это 5 зорак, не 5 зорак, але яны таксама стараюцца нейкай душэўнасцю ўзяць. І, дарэчы, недорага ў рэстаранах, што важна для нашага чалавека. Калі там морепродукты ўсе, якія вы толькі можаце сабе ўявіць, і это будзе каштаваць 5 еўра з віном, ці 7 еўра. Ну, это кепска? Не, канешне, это добра. Але таксама там будоўлі, там праменады яшчэ нідзе не зроблены. На пляжах не ўся інфраструктура, таму што нам у нас, ну, як у нашым уяўленні, павінны быць і раздзевалкі, там і прыбіральні, і ўсё, што трэба чалавеку, які адпачывае, не заўсёды гэта знойдзеш на новых напрамках. Таму Албанія, яна ўсё ж такі асабняком стаіць. Але Чарнагорыя, Грэцыя, якую мы маем у розных там прапановах, выспы, кантынентальная, што хочаш, Балгарыя, гэта ўсё такія хіты, якія нікуды не падзенуцца. Іспанія, Італія, але гэта ўжо, ну, некі такі іншы кшталт, таму што это ўжо Еўропа. Это уже зона евро, это уже зона, дзе не гавораць па-руску, а для нас гэта, як гэта не дзіўна, па-ранейшаму праблема. Таму што тыя замежнікі, якія прыязджаюць у Мінск, нават у Мінск, не кажучы ўжо пра правінцыйныя гарады, кажуць, што беларусы не размаўляюць па-ангельску. Як не размаўлялі, так і не размаўляюць. Ну так, паўсюдна. Вось. Такая ж праблема для нас, калі мы выязджаем. Мы выязджаем на курорт, дзе не будзе рускай мовы. Для нас гэта праблема. Таму это ўжо зона іншая вот этой краіны. Это ўжо зона нейкая ментальна іншая. Яна для нас вельмі прывабная, таму што мы хочам быць часткай таксама гэтага свету, адкрытага свету, вялікага свету. Але яна для нас страшная. У вас на камп'ютары тут написано «не бойся». Так вось наши турысты ўсё ж таки, ну, страшацца. І дарэмна, скажу я вам, вот я зараз гэтым летам ездзілі мы адпачываць. У Турцыю? Не, у Егіпет. І былі ў гатэлі, дзе не гучала фактычна рускай мовы, і я вам скажу так, выдатна адпачыў. І ад рускай мовы. Тут справа не ў мове. Тут справа ў тым, што вы былі ў зачыненай, закрытай тэрыторыі атэля. А калі б вы былі прапанаваныя, прадастаўленыя самі сабе, і это быў звычайны іспанскі курорт, такі хапар-тапар. Ведаеце, якія звычайныя, дзе касмапалітызм, ну, при этом, і там людзі абсалютна розныя, і яны ўсе гавораць у асноўным па-іспанску, але і на ангельскай, там, ангельскай, іспанскай. То быў бы іншы ўзровень камфорту, іншы ўзровень успрыняцця сябе. Таму што вы сядзіце на тэрыторыі, вам патрэбна море, рэстараны, анімацыя дзіця. Ну і ўсё, у прынцыпе. Вам язык увогуле не патрэбен. Вы там зразумееце на анімацыі бінга там или што праводзіць, так? Ну, дзецкая дискотека, паравозікам паехалі. Вам не патрэбен язык, вы можете маўчаць там просто. І атрымліваць ад салоду, ад прыроды, ад мора, ад ежы, ад напіткаў, там, якія прапаноўваюцца. А калі вы павінны кожны дзень камунікаваць і нешта сабе шукаць для асалоды, а там шукаць у Егіпце, Турцыі няма чаго, ўсё на блюдзе з голубой каёмачкай паднеслі. А калі ты сам патрэбен это рабіць у Барселоне, напрыклад, і павінен распазнаць той аўтобус, той маршрут, не той маршрут, дзе перасесці, як паглядзець, гіды, няма, напрыклад, там рускага, так, толькі сінхрон, дзе навушнікі, ну, маса пытанняў узнікае. Таму гэта для нас і іншыя нейкія пытанні. Але тут аператары прапануюць нейкія новыя чартэрныя таксама цепочкі, новыя пакетныя туры. У той жа Іспаніі, Маёрка, Валенсія. Раней не было такога. А зараз ёсць выбар. А ў гэтым годзе яшчэ будзе такая навінка Партугалія з Мінску. Это вельмі цікава, тому што, ну, Партугалія, гэта ўжо нешта іншае. Але дорага, відаць, бо адзін пералёт будзе дорага. Пералёт будзе дарагі. У нас, канешне, праблема ў тым, што мы бы маглі пераварыць і з'есці шмат якіх іншых напрамкаў, але няма над чым лётаць. Тут жа зразумела, што тая ж, не ведаю, там, Таіланд, В'етнам, Гоа,
такія напрамкі, у нас быў бы масавы турыст. Ну, у сезон, так скажем, у патрэбныя сезоны, але нема на чым Але даляцець. не з Белавія туды лётаць. Не, з Белавія, але толькі у Белавія няма бартоў, якія туды даляталі. Мы прабіваем Марока, у нас будзе, дарэчы, Марока восенню, ну, з такіх навінак. Мінулым годзе Марока ўжо леталі, пару рэйсаў было. У гэтым годзе зноў паляцім. Мы прабіваем Марока, прабіваем Арабскія Эміраты, але чартэраў няма, Этихад закрывае гэту нішу. Прабіваем Партугалію, ну зараз вось паляцім. Канары у нас ёсць, летаюць рэгулярна. Ну, як чартэры, але кожны сезон рэгулярна. Вось. А гэтыя дальнемагістральныя, якія яны не такія дарагія напрамкі, тут мы летаем у той же Таиланд папулярны, это будзе там з Киева, з Москвы, там, ну, Этихад, канешне. Этихад закрыў значную долю. Тое, што ў нас просто правісала гэтыя напрамкі, як даляцець. Этихад мае добрыя стыкоўкі, гэта вельмі такая авіякампанія, ну, класная там. Вось, і прапаноўвае. А калі б у нас былі такія, ну, быў бы хаця б адзін такі борт, які б далятаў туды, я думаю, што ён быў бы загружаны. Вот, Игорь Чергинец, вам на заметку. Лилия Кобзик раить вам все ж таки хотя бы один варты долететь до Таиланду борт. Лилия, але мне вот вельмі спадабалася ваша вот закинутая такая думка в первой части нашей программы, когда вы сказали, что можно вельмі годно отпочить и, как говорится, по 500, за 500. Все ж таки, калі, ну, не жніўні. Дзе шукаць гэтыя по 500 і вот які гэта напрамак? Ну, калі ласка, Паланга, напрыклад, Балтика. Чаму не? Холодно мне ў Балтыцы. Холодно, ну, як сказаць, зараз не такое надвор'е неблагое, у прынцыпе, можа быць. Шмат хто, дарэчы, выбірае, гэта вельмі папулярны напрамак Балтыка. Юрмала яна такая, трохі даражэйшая Рыга, але мы просто Латвію горш ведаем, чым Літву. Ну, Літва нам бліжэйшая, там, па духу. І калісьці просто ў Юрмалі рускія турысты расійскія, яны планку такую задалі даволі высокую. Рэстараны, увесь сервіс, стала дорага. А так, у прынцыпе, тая ж польская Балтика. Ну, про Палангу я ўжо сказала. Гэта вельмі файна, вельмі класна, і это будзе по 500. Што датычыцца... Добра, а можете вы мне вот прапанаваць, скажем, по 500 какую-нибудь там Черногорию, можно, там, Египет, можно знайсці. Тунис, там, ладно, я уже про Таиланд не буду говорить, но... Можно, на человека, так? Ну на человека. Але годны такі вот узровень. Годна. Ну, будзе сціпла. Это не будзе, як вы прызвычаіліся, як вы прызвычаіліся да палацаў там у турэцкіх ці егіпецкіх, не ведаю, там з пазалотай, там з усімі анёрамі. Гэта не будзе, гэта будзе сціпла, але можна знайсці. Але просто што мы з вами дзе зараз знаходзімся? Это жнівень. Это месяц, за які ўсё адбіць трэба, што не адбілася. Это месяц, калі выжимаецца ўсё. І цэны вельмі вялікія кошты. Чаму? Таму што Еўропа ж адпачывае сама. Тыя ж італьянцы самі адпачываюць. Вы у Італію за такую суму не паедзеце, таму што Італія поўная ўсе курорты саміх італьянцаў. Што мы хочам? Трэба было купляць на раннім браніраванні. Вот я про это кажу. Не зараз вот уже там кінуўся і шукаць. А вот, напрыклад, можа быць, зараз ужо там ці праз месяц, праз два уже планаваць і шукаць сабе на наступны год. А вы будете смеяться, але раннее бронирование уже по там недзе и отчинено. Например, той же Музинидис, наколькі я веду, по Греции открыл раннее бронирование на 2020 год. Так это ж, это уже магчымасць вам сэкономіць. Хотя раннее бронирование, в принципе, концептуально, оно больше накіравана на тое, каб забронировать тое, что вы хочете. Тое, што ў сезон не будзе. У сезон, калі я хочу сёння на заўтра, ну не тое, што шлак там астаецца, канешне, не, але той гатэль, які менавіта я хочу там запланавала, я магу не знайсці. А за паўгады, тым больш за год, канешне,
калі ласка. А ёсць хітовыя, топавыя, не ўсе дарагія, значныя з іх частка гэта сапраўды дарагія, але ёсць і такія стандартныя гатэлі, просто топавыя. Усе аператары і турысты нават іх ведаюць, якія ў сезон вы не знойдзеце. Всё, яны усе на стоп-сейлах, это немагчыма. Таму плануйте зараз і браніруйце, ляціце, няма праблемаў. І дзешавей будзе. Конечно, дешевее 30-40%, это может быть и 20%, ну, по розных. Там на асобныя некія пазіцыі до 40% эканоміі. Ну, амаль што удвая. Ну, гэта ўжо радае. Лілія, у нас, в прынцыпе, как бы не вельмі шмат часу застаецца, але вот с адпачынкам мы разабраліся, што некалькі момантаў 800 тысяч приблизно офіцыйна зарэгістраваных турыстаў беларусаў выязджае на амаль 10 мільёнаў. Гэта, канешне, не шмат, калі параўноўваць з Еўропай, але тым не менш, вот як это Лукашенко сказаў, што терпимые зарплаты, терпимо вот так вот ездить, адпачываць терпимо. Яшчэ один момант, да, вот раннее бронирование, раіць вам Лілія Кобзік, тады, можа быць, і атрымаецца по 500 годна, але терпимо адпачыць. І я ведаю, што рыхтуюцца змены ў закон аб турызме. Уже, ў прынцыпе, нават распрацаваны законапраект, і сярод экспертаў, у рукі якім патрапіў гэты законапраект, скажем так, даволі негатыўнае да яго стаўленне. Чаму? Ну, не то, што патрапіў экспертам, там жа грамадскае абмеркаванне было, усе маглі пачытаць. Розныя, не толькі негатыўныя, ёсць і нейтральныя, месцамі там ёсць і пазітыў у гэтым законапраекце, не толькі негатыўныя водгукі, розныя. Я б сказала, што этап такога, можа, непаразумення бакоў, скажем так, бізнеса і распрацоўшчыкаў. Таму што распрацоўшчыкі, яны адразу прама сказалі, дэкларавалі, што наша мэта защитить турыста, так? Абараніць яго. Гэта вельмі нармальная, цудоўная мэта, так і павінна быць, так, у законатворцаў. Але ёсць яшчэ рынок, які мае нейкія свае законы, які мае законы асобныя, улічваючы нашы асаблівасці, а яны ёсць. І як яго не разбурыць? Разам з тым, каб першую матывацыю саблюсці і другую. Там ёсць некаторыя змены, яны вельмі такія фундаментальныя, якія прапануюцца, увядзенне фінансавых гарантый для аператара. Яны шмат у каго ёсць, у розных краін, і гэта, ну, такая стандартная практыка, але просто што для нас яны не проста навінка, яны настолькі не распрацаваныя, што рынок не ведае, да чаго гэта можа прывесці. Магчыма, гэтыя фінгарантыі могуць прывесці да ўдаражання турпрадукта, а ці гэта будзе добра для рынка? Не. Магчыма, гэта можа прывесці да манапалізацыі рынка, добра для турыста, ці не? Не. Магчыма, гэта можа прывесці да таго, што знішчыцца цэлы шэраг такіх нашых грунтоўных беларускіх нацыянальных аператараў, тых жа аўтобуснікаў, сярэдняй рукі, якія проста не змогуць пацянуць гэтыя фінгарантыі. Вось. Ну, мне цікава так, што вот мы ведаем, як у Расіі там абанкруціўся тураператар, і з-за гэтага нават беларусы пацярпелі. Так мы ўвесь час церпім, калі банкруцяцца іх аператары. Да, у гэтым законапраекце ёсць нейкія гарантыі беларускім турыстам, што калі нейкі тураператар там банкрутуе, там ці там турагент раз і спыніўся, знік некуды. Ну, яны ж такія гарантыі, у прынцыпе, збольшага, як і ў Расіі, гэтыя гарантыі, таго, што нешта чалавек атрымае, які заплаціў аператару, а аператара няма, ой, дзе грошы у гэтым нейкім страхавым фондзе. Па-першае, у Расіі з этого страховщики, яны ж вярталі толькі па некалькі процентаў, у лепшых выпадках до 10%. Калі ваша там путёўка, тур каштуе 500 ці 1000, ну, там 50 ці 100. Это ж не так. Это можна сказаць, што заабаранілі рынок ці не? Калі вы з 500 до
даляраў, атрымоўваеце $50. Ці нават у выпадку Наталі Турс до 4% атрымалі. Вы 5 даляраў атрымалі. Это можно сказать, что абаранілі? Не можна сказаць. А нашы гэтыя ўсе захады, яны такія ж, як і ў Расіі. Таким чынам можна сказаць, што законапраект яшчэ сыры і недапрацаваны, і на восень запланаваны яго разгляд, але вот мы с Ліліяй сыходзімся з той думцы, што ўсё-таки трэба яго дапрацоўваць. На жаль, трэба завяршаць праграму. Дзякуй вялікі. Лілія Кобзік, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У 15:05 у нас у эфіры адзін з арганізатараў Лідбір фэсту. Слухайте, будете ведаць, што чакае вас на гэтым фестывалі сёлета ў Лідзе.